Ішло за Христом мноства хворых людзей, і кожны прасіў ацалення. А ён шкадаваў іх, як бацька дзяцей, з вялікай любою, цярпеннем. Да ўсіх, чыя немач, як вынік граху, але ёсць хвароба, дар Божы. Вось гэты не бачыць, ён цягне руку, Сын Божы падасць, дапаможа. Ні бацька, ні маці, ні хлопчык, сам ён не маюць душэўнай заганы. Чаму ж у няшчасце патрапіў палон, за што слепатой пакараны? І вучні спытаюць: настаўнік, за што? Юнак нарадзіўся без року. Для Божае славы прамудры Христос пачаў, уздыхнуўшы глыбока. Да хворых вачэй дакрануўся урач. Умыйся схадзіў, чуе хворы, і ўсю прыгажосць свету Божага ўбач, і збудуцца словы Христовы. Быў 30 гадоў, ён да ложка прыкуты. Ляжаў чалавек, не чакаў, што з'явіцца той, хто спыняе пакуты, але за вадой назіраў, як з неба сыходзіць анёл да купальні, дзе мноства няшчасных, як ён. Шумяць, адгукаюцца моцныя хвалі, і некаму шчасціла зноў набыць ацаленне ад немачы страшнай, каб хто даў руку, дапамог. Ляжаў, разважаў, адзінокі, няшчасны, а побач праходзіў сам Бог. Ці хочаш здаровым ты быць? Запытае у хворага добры Христос. Так, Господі, скажа. Ды сябра не маю, каб хто да купальні данёс. Устань і хадзі, ад наказу такога пакінула немач уміг. Збірае пасцель, чалавек стаў здаровы. Ён будзе хадзіць па зямлі, сустрэне Хрыста і пачуе адразу: цяпер ты здаровы, не грашы. З падзеі цудоўнай мінула шмат часу, але для ратунку душы і сёння Христос нашы чуе малітвы, гатовы падаць нам руку, каб разам мы з Богам прайшлі ўсе іспыты, душу збераглі ад граху. А хто на гэты раз Хрыста турбуе? Згадаць не цяжка, сотнік перад ім. Чаму ён плача і чаго бядуе? Прад Сынам Божым, Господам жывым. Не за сябе настаўніка ён просіць, але за хлопчыка, свайго слугу, што знерухоміў, не ўстае, не ходзіць. Сказаў Христос: прыду, дапамагу. Але не хоча воінаў начальнік так непакоіць Господа бядой, каб ён ішоў у дом і адзначае, што можа ацаліць і словам той, хто ёсць любоў, а вера цудатворыць. Пачуў ты, сотнік, хлопчык на нагах. І сёння з намі сам Христос гаворыць у залатых евангельскіх радках.
Любіў апостол Пётр сваю цешчу. Не мог ён, склаўшы рукі, назіраць, як хворая ў пакутах безуцешных, гатовая ад жару паміраць. Хварэе на гарачку, тэрмінова прыйшоў урач. У хаце добры госць. Ёй працягнуў руку, сказаў ёй слова. Устала цешча, ацаліў Хрыстос. І весялосць па хаце закружыла, яна гатуе, падае на стол. Удзячная, бадзёрая, служыла Хрысту і вучням, хто пад вечар той убачыў цуд, адчуў Христову ласку, каго кранула Божая любоў. Няхай пад вечар дзецям дорыць казку святлом евангельскіх цудоўных слоў. Няхай палюбяць малышы чытанне вялікай кнігі, возьмуць пагартаць, у міг прыслухаюцца да шапатання святых старонак, каб у іх сустрэць, пачуць, Христа пазнаць. Спаси, Господи, и помилуй рабов Твоих словами божественного Евангелия, чтомыми о спасении рабов Твоих. Попали, Господи, терния всех наших согрешений, и да вселится в нас благодать Твоя, опаляющая, очищающая, освящающая всего человека. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.